У Магілёві у сувязі з паніжэннем тэмпературы і штармавым папярэджаннем прынята рашэнне аб пераносе калядных масавых мерапрыемстваў. Традыцыйнае каляднае гулянне планавалася правесці ў Пячырскім лесапарку. Як паведамілі ў гарвыканкаме, свята пераносіцца з 7 на 14 студзеня. У наступную суботу ў Пячырску арганізатары абяцаюць парадаваць магілёўчан і гасцей насычанай канцэртнай праграмай. Пройдзе конкурс на лепшае прыгатаванне юшкі. Моцны мароз прынёс цыклон Аксель, пакуль ён толькі набірае абароты. Па інфармацыі аблгідрамету, мінулай ноччу халадней за ўсё было ў Магілёве – мінус 22. У горках слупкі тэрмометры ўначы паказвалі мінус 20, у Клічаве і Мстіславе – мінус 19. У калядную ноч прагназуецца зніжэнне тэмпературы да мінус 24, пры праясненнях да мінус 27. 7 января также днем минус 15, минус 20 градусов, ночью в отдельных районах возможно понижение до 25 градусов мороза. У такі мороз медыкі рекомендуюць абмежаваць час знаходжання на вуліцы, нагадваюць пра тое, што абутак павінен быць сухім, а адзенне шматслойным. Асаблівая ўвага дзецям, калі яны гуляюць на вуліцы, то кожныя 15-20 хвілін павінны вяртацца ў цяпло, каб сагрыцца. Па папярэдній інфармацыі аблгідрамету, маразы паслабеюць у сераду. У бліжэйшыя дні моцных снегападаў сіноптыкі не абяцаюць.